Добрый день, поважанае гаспадарства. Прывітанне з горада Каўна, Літоўская рэспубліка. З базару Алексот. Вот што я сабе там набыў. Купіў у нейкай немкі настольную лампу. Прасіла яна за яе 45 еўра, аддала за 30. Купіў у нейкага чалавека пнеўматычную дзяўбалку і 4 долацы. Ён папрасіў за гэта 10 еўра. Было грэх таргавацца. Разам ідзе вось яшчык і гэты во шланжык. Ой, там яшчэ і 5-я дзяўбалка. Яшчэ вось 5-я долаца ёсць. Потым таргаваўся, як забіцца. Купіў аднаго чалавека. Вось ён мне гэта аддаў без торгу за 30 еўра. Это зарадка, як кажуць, ладаварка. Гэта за 80 еўра аддаў. Адразная машынка, як у нас кажуць, балгарка, Макіта. Гэта ён прасіў 150. Ради гэтага я прыехаў на гэты базар. Гэта ударны гайкаверт акумулятарны Макіта. 450 ньютонаў яго магутнасць. Фонарик аддалі мне, що он не працуе, аддалі мне за 15 еўра, прасілі 20. Акумулятор ужываны, але такі з індыкатарам, вот з індыкатарам спераду. Ён не вельмі стары, аддалі за 50 еўра. Ось. Скрыначку гэту мне падарыў чалавек, который гэта ўсё прадаў. Пойдзем на базар, паглядзім, што там робяць. Ну вось, тут я купляў тую Макіту. Дайте, будь ласка, мне ще батарейку. Какой? 5-амперный. А за 40 отдадите? 45. 45, ну ладно. Пускай будет 40. Попробую сейчас сделать без дачи. Ну, она все как это, с индикатором, да? Хай Беларусь! С индикатором. Индикатором какая это? Антоне. Ну, ты ж с индикатором. Ну, с индикатором. Где нажимается индикатор? Спасибо. Вот здесь я. Тут я у этого человека купляющий гэтыя рэчы. С какого города вы? С Гродно? Гардина? Воложенский район. Не знаю. А это за Шмяной. Шмян. За Шмяной от Вильнюса 80 километров. Так это там у вас это, стоит это атомная, да? Атомную у нас строят, да. Строят у нас атомную. Рады? Мы очень не рады. Что мы можем сделать? Нет, ты ничего не сделаешь. Я, можете посмотреть, я пишу стихи в интернете. Лявон с-под Вильни, я пишу, что это нельзя строить, это плохо. Кто нас слушает? Не, ну конечно, вас слушает, конечно. Вось в этой жончынке, потому что стоит светленькой, купил я ту пригожую настольную лампу. Вось розные речи пригожие, ее продают. Всякие люстры. Покажи, Мариночка, как тут на базаре продается. Покажи кругом. Вось такие пригожие речи продаются на гэтым базары. Тут можно купить все. Продают сыровары. Какие хорошие вещи.
Вось якое царство макітаў. Я заўсёды ў гэтага чалавека купляю сабе розныя рэчы, рамантую свае інструменты. Вось пагаварыць ён баяўся. Яму цяжка размаўляць на расійскай мове, а беларускую ён, на жаль, не разумее. Вось тут продаюцца всякие рэчы для ремонту, для будаўніцтва. Вось якія рэчы яшчэ продаюцца. Я заўсёды таксама купляю у гэтага чалавека. Шмат купляў яго трашчоткаў, ключоў розных. Ну, вялікі дзякуй вам. Да пабачэння. Дзякуй. Вось продаюцца новыя рэчы, в асноўным кітайскія. Ну, вось ўжо просто людзі продаюць рознае сваё барахло. Ну, вось і ўсё. Мы на базары купили с дочушкой все, что хотели. А теперь поедем до дому, до Вильни. До новых встреч, уважаемое господарство.